Вольга Іпатава – гэта слынная беларуская пісьменніца, а таксама грамадская дзеячка. Вольга Михайловна паспела праявіць сябе ў розных сферах. Яна настаўнічала на Віцебшчыне, працавала ў гарадскім камітэце камсамола горадні, была рэдактарам студыі тэлебачання, а таксама яна працавала ў рэспубліканскіх перыядычных выданнях, нават стала галоўным рэдактарам газеты «Культура». А літаратурную творчасць пісьменніцы прадстаўляюць амаль 3 дзесяткі кніг. Вольга Іпатава нарадзілася ў навагоднюю ноч 1945 года ў мястэчку Мір. Бацька Вольгі, Михайл Іванович, быў былым акружэнцам, які падчас вайны аказаўся ў заходняй Беларусі. Ён працаваў загадчыкам мірскага райфінадзела. У 1949 годзе ён атрымлівае прызначэнне на тую ж пасаду, але ў Наваградку, дзе сям'я і атрымала палову шыкоўнага дома. А зараз гэта непадалёк ад цяперашняга аўтавакзалу. Але хутка прыйшла бяда ў сям'ю Іпатавых. Сям'я атруцілася мясам, якое не прайшло ветэрынарны агляд. Першай захварэла маці Вольгі. Дыягназ, на жаль, змаглі паставіць не адразу, і толькі ў Менску. Гэта ўжо было позна, і таму 15 снежня сям'я Іпатавых хавала сваю маці на старых наваградскіх могілках, што ў 2 хвілінах было ад іх жытла. Хутка таксама ў сям'і з'явілася мачыха. Яна была выхавацелькай у дзіцячым саду, куды Вольга Іпатава хадзіла дзяўчо. Са з'яўленнем новай гаспадыні ў хаце дзяўчынка стала лішняй у сям'і, бо новая мачыха, новая маці Вольгі не любіла яе, яна любіла толькі сваіх родных дзяцей. Таму Вольгу вельмі хутка адправілі ў Віцебскую вобласць, у глухую вёску Забеле, да яе бабулі, звычайнай простай сялянкі, якая напоўніцу запоўніла ўнутраны свет малой дзяўчынкі. Яна падаравала ёй любоў матчыну, а таксама яна паплывала на яе светапогляд, пазнаёміла сакральным, а самае галоўнае, яна таксама навучыла яе беларускай мове. І менавіта ад сваей бабулі Вольга адчула гэту чысцюткую мову. Таксама ў Забеле Вольга пайшла ў беларускую моўную школу і правучылася там 3 гады. Аднак, яшчэ будучы ў Наваградку з мачыхай і бацькам, яна таксама хадзіла ў школу, яна пайшла ў 1 клас, школу нумар 1 у Наваградку. Праз 4 гады Вольгу забралі ад бабулі ў вёску Таркачы Дзятлаўскага раёна, дзе бацька ўжо працаваў старшынёй калгаса. Яе забралі таму, што трэба было нянчыць сястрычку, якая толькі нарадзілася. Але Вольга не вытрымала мачыхі і збегла ад яе. Яе прытуліла Ніна Башарымова. Гэта была былая жонка загадчыка райфінадзелу, месца якога колісь заняў яе бацька. Дзяўчынка жыла некалькі месяцаў у гэтай жанчыны, пакуль афармляліся яе дакументы ў дзіцячы дом у Гродна. Амаль 6 год дзяўчынка правяла ў дзіцячым доме. І гэта, конечно, зрабіла адбітак на яе характары. Гэта загартавала ейны характар. Яна стала не проста стойкай, але яна стала вельмі непахісным чалавекам. Прыкладна ў 6 класе Вольга Іпатава пачала складаць свае першыя вершы. Спачатку гэта былі вершы па-расейску, бо яна вучылася ў рускай школе. Але за той кароткі час, праведзены ў вёсцы бабулі, яно абудзіла ў яе тое беларускае, прыгожае, і яна вельмі хутка пачала пісаць беларускія вершы. Першы свой прыз Вольга Іпатава атрымала на конкурсе газеты «Зорка». Ёй падарылі фотаапарат «Змена». Вользе Іпатавай пашанцавала. Пасля 7 класа яна працягнула сваю вучобу ў школе. Яе не адправілі, як усіх дзедомаўскіх, у вулічылішча. У гэты перыяд яе вершы пачалі друкавацца ў рэспубліканскім друку. У 16 гадоў Вольга Іпатава паступіла ва ўніверсітэт. Яна жыла на адну стыпендыю, і, на жаль, якой яе не хапала. Таму на 3-м курсе яна перайшла на завочнае і пераехала жыць да цёткаў у Віцебск. А ўжо пасля заканчэння універсітэта Вольга Іпатава пачала працаваць у гародні. У 68 годзе запрацавала гарадзенская студыя тэлебачання, і першай яе мастацкай перадачай стала «Ластаўка», прысвечана партызанцы з Лючы Людміле Сечкай. І менавіта гэты нарыс падрыхтавала Вольга Іпатава. На той час яна была адной з 4 рэдактараў на Гарадзеншчыне. Таленавітай дзяўчынкай таксама апекаваліся дарослыя пісьменнікі. Гэта былі Алесь Карпюк, Васіль Быкаў, а таксама Данута Печэль-Загнетава. Аднойчы нават Рыгор Барадунін сказаў пра паэзію Вольгі Іпатавай, што у яе паэзіі шмат сонца, якое і саграе адначасова, і асляпляе цябе. Вольга Іпатава даволі рана звярнулася да гістарычнай тэмы. Першай у нашай літаратуры стварыла мастацкі твор, галоўнай гераіняй якога стала Ефрасіня Полацкая. І каб напісаць гэты твор, а потым і выдаць, у тыя часы трэба было не толькі талент, але і глыбокае валоданне тэмай і смеласцю. І увогуле Вольга Іпатава яна была і назаўжды застанецца аўтаркай першага мастацкага твора пра Ефрасіню Полацкую.
І таксама цікавы факт з гісторыі напісання Прадыславы. Справа ў тым, што будучы яшчэ студэнткай універсітэту, Вольга Іпатава працавала на гродзенскай студыі тэлебачання, і аднойчы ёй давялося паехаць у Ковна, і яна вырашыла там купіць сабе абутак. Як яна сама распавядала, у яе даволі такі нестандартны памер нагі, 33, а знайсці такі абутак у горні ў той часы было проста немагчыма. І вось так у той дзень, гуляючы па Ковна, маладая студэнтка універсітэту ўбачыла букіністычную краму, і ёй адразу ж натрапіла на вочы тоўстая кніга, на вокладцы якой стаяла невядомае імя. Гэта была кніга Вацлава Ластовская «Гісторыя беларуска-крыўскай кнігі». Яна гартнула кнігу, і яна якраз такі адкрылася акуратна на выяве Євфросіні Полацкай. І яна адразу зразумела, што павінна даведацца, што гэта за жанчына. Кніга на той час каштавала 50 рублёў, а месячны заробак Вольгі Іпатавай складаў усяго 180. А туфелькі, якія яна да гэтага наглядзела ў краме, таксама каштавалі 50 рублёў. Вольга Іпатава мела пра сабе толькі 50 рублёў і зваротны білет да горадні. І тады ёй прыйшлося зрабіць выбар. І, канешне, яна прывезла да хаты кнігу і ўзялася за працу над аповесцю пра Єфросіню Полацкую. Таксама сярод самых значных твораў пісьменніцы трэба вызначыць трылогію «Гаспадары Вялікага княства», бо менавіта дзеля напісання гэтай трылогіі Вольга Іпатава пакінула прыстойную пасаду ў газеце. Ёй прыйшлося засвоіць аграмезную колькасць матэрыялу, каб зрабіць падзеі цалкам адпаведныя рэаліям таго часу, пачынаючы ад выгляду жаночай вопраткі і да апісання геаграфічных месцаў. Таксама да аднаго з самых папулярных твораў Вольгі Іпатавай адносяць «За морам хвалынскім», бо і гэта выданне нават вытрымала 6 перавыданняў. Таксама трэба сказаць, што, напэўна, гістарычныя мясціны, дзе Вольга Іпатава нарадзілася, сталела і паплывала, я маю на ўвазе Мір, Наваградак і Гродна, яны, канешне, паплывалі на лёс будучай пісьменніцы. Вольга Іпатава яна імкнулася зрабіць веды пра беларускую гісторыю максімальна пашыранымі сярод самых розных чытацкіх катэгорый. І гісторыю Беларусі яна асвятляе не толькі на старонках сваіх твораў, але выкарыстоўвае і такі жанр, як опернае лібрэта і сцэнарыі. У 1988 годзе па сцэнарыі пісьменніцы быў пастаўлены на тэлебачанні міні-спектакль «Давыд Гарадзенскі», а на пачатку 90-х гадоў у беларускім оперным тэатры поспехам карысталіся опера «Князь Наваградскіх», лібрэта для якога якраз такі напісала Вольга Іпатава. Таксама трэба зазначыць яе заслугі на Беларусі. Напрыклад, у 1970 годзе Вольгу Іпатаву прынялі ў Саюз пісьменнікаў Беларусі. У 1995 годзе Вольга Іпатава была абрана ганаровым акадэмікам Міжнароднай акадэміі навук Еўразіі. Яна таксама была ўзнагароджана медалём Францыска Скарыны, бо была вельмі доўгі час кіраўніком выдання газеты «Культура», а таксама яна падрыхтавала цыкл аўтарскіх тэлеперадач пра мала каму на той час вядомых Зоську Верас, Лявона Луцкевіча, Міколы Ярмаловіча ды іншых. Таксама ў 1986 годзе Вольга Іпатава атрымала ордэн «Знак пашаны» за пісьменніцкую дзейнасць і ўдзел у першай паездцы па Чарнобыльскай зоне. А з 1999 па 2002 год яна кіравала Саюзам беларускіх пісьменнікаў.